Добрага ранку, сябры. Усім салют. Ну, Кась, ти чаго? а чаго? Ды вітайся, перадача пачалася. Зараз павінна прагучаць твоя коронная рады вітаць вас у нашым добраранку. Так ты сам ведаеш, што трэба казаць. Вось вітайся за мяне. А з табой што, горлышко баліць, захварэла? Цішые. Нешта ты галаву так дзіўна трымаеш. Не, я не захварэла. І нічога ў мяне не баліць. Тады што зноў здарылася? Нічога не здарылася. Проста вы павінны сёння ўсё рабіць за мяне. Чаму? Таму. А галаву я так трымаю, таму што ў мяне вельмі прыгожая, нават каралеўская постаць. Кася, ты сёння вырашыла стаць каралевай добраранка? Не, каралевай я быць не збіраюся. Тады растлумач, што адбываецца? Проста сёння мы з дзяўчынкамі увогуле нічога не павінны рабіць. Толькі сядзець і красавацца. Вось дык цікавая навіна. А што сёння, 8 сакавіка, дзень дзяўчынак? Ды ведаю я, што 8 сакавіка яшчэ вельмі доўга чакаць. І ты прыдумала дадатковае свята дзяўчынак і вырашыла адзначыць яго менавіта сёння. Я правільна здагадаўся? А вось і няправільна. Ну, тады я не ведаю, чаму б табе не павітацца, як звычайна. Таму што дзень сёння незвычайны. А які сёння дзень? Самы прыгожы. І хто гэты дзень назваў самым прыгожым? Ты? А вось і не я. Я толькі прачытала, што сёння адзначаецца міжнародны дзень прыгажосці. Ой, Кася, мы з Максімам віншуем цябе. І ўсіх нашых глядачак прыгажунь. Дзякуй, хлопчыкі. Так што мы з дзяўчынкамі сёння будзем толькі сядзець, а вы любавацца, якія мы ў вас прыгожыя. Не спрацуе. Любавацца нам не будзе часу. Чаму? Таму што зараз мы з Максам будзем добраранак весці, потым на заняткі пабяжым. А пасля школы ў мяне трэніроўка. А потым хатнія заданні трэба будзе зрабіць. Значыць, міжнародны дзень прыгажосці адзначыць няма часу? Чаму? Мы ж цябе і дзяўчынак павіншавалі. Думаю, і дзяўчынкі не захочуць заняткі прапускаць. Вядома, дрэнныя адзнакі ў дзённіку гэта зусім непрыгожа. Тады што, выйсця няма? Як няма, ёсць. І якое ж? А давайте сёння ў добраранку пагаворым пра прыгажосць. Лесік, гэта геніяльна. Давай, пачынай размову. Але я так не магу. Мне трэба падрыхтавацца. Сапраўды, Кася, без падрыхтоўкі на любую тэму гаварыць складана. О, прыдумала, што б вы без мяне рабілі? Засумавалі б. Зараз ты, Лесічак, хуценька ўключыш нам які-небудзь вясёлы цікавы мульцік, і пакуль я, ваша прыгажуня, разам з дзеткамі буду яго глядзець. Мы з Максам адшукаем, што б такое для ўсіх цікавае і дагэтуль невядомае расказаць пра прыгажосць. Добра прыдумана. Тады вы, хлопчыкі, за камп'ютар, а мы з дзеткамі глядзець ранішні мультфільм. Ну, разумнікі, знайшлі цікавую інфармацыю пра прыгажосць? Знайшлі. І ведаеш, Кася, я і сам зацікавіўся тэмай, хаця думаў, што яна толькі для дзяўчынак. Не, Лесь, я з табой не зусім згодны. Прыгожымі бываюць не толькі людзі. Вядома, не толькі. Я, зайка, вон якая прыгожая. Думаю, Кася, Максім мае на ўвазе прыгажосць не толькі знешнюю. А якая яна яшчэ бывае? Прыгожымі бываюць і думкі, і мары. І ўчынкі. Вось, напрыклад, дапамагчы сталаму чалавеку. Ці знайсці гаспадароў для бяздомнага коціка ці сабачкі. Гэта вельмі прыгожыя ўчынкі. Значыць, апрануць раскошную сукенку, зрабіць прычоску і падабраць пацеркі і бранзалеты недастаткова для прыгажосці? Калі пры гэтым чалавек будзе нядобрым ці проста невыхаваным, недастаткова. Во як! Дзяўчынкі і хлопчыкі, вы калі-небудзь пра гэта думалі? Я, шчыра кажучы, не. Але дзякуючы нашым разумным хлопчыкам, я запомню, што прыгажосць не толькі ў знешнасці, але ў добрых учынках. Ведаеш, Кася, я гляджу на цябе і любуюся. І я таксама. З чаго
чаго гэта? Я ж яшчэ не апранула раскошную сукенку, і прычоска ў мяне звычайная. Але ты задумалася пра добрыя ўчынкі. Задумалася і збіраюся шмат іх зрабіць. Нават першы добры ўчынак ужо прыдумала. Які цікава. Прапаную узняць нашым гледачам настрой. Гэта ж добры ўчынак. Думаю, так. Тады я прапаную паказаць чарговы мультфільм. Як я прыдумала? І цікавыя факты пра прыгажосць, якія мы з Максам знайшлі, слухаць не будзеш. Абавязкова буду. Але пра прыгажосць, здаецца, больш цікава будзе слухаць дзяўчынкам. А мульцік з задавальненнем паглядзяць усе. Так, сябры? Дзяўчынкі і хлопчыкі, у міжнародны дзень прыгажосці мы з Максам падрыхтаваліся, каб паказаць вам нешта вельмі прыгожае. Вопратку для прынцэс? Пацеркі? Бранзалеты? Прычоскі? Кася, мы ўжо разабраліся, што прыгажосць – гэта не толькі ідэальны знешні выгляд. І пацеркі, і бранзалеты, і вопратка камусьці могуць падабацца, а камусьці не. А што будзе падабацца ўсім? Мы з Лесікам вырашылі, што гэта кветкі. Кветкі? Згаджуся, кветкі, мне здаецца, усім падабаюцца. Вось мы і знайшлі незнаёмыя, але самыя прыгожыя кветкі ў свеце. Ого! Ну давайте, паказвайце хутчэй незнаёмыя кветкі. Гэта і прыгажосць, і новая інфармацыя. Значыцца, будзе цікава і хлопчыкам, і дзяўчынкам. Мы так і падумалі. І я прапаную вам спачатку пазнаёміцца з райскай птушкай. Лесік, навошта ты нас блытаеш? Сам абяцаў кветкі, а паказваеш птушку. Кася, уся справа ў тым, што гэта не птушка, а кветка. Адна з самых незвычайных і прыгожых у свеце. І сапраўды, калі прыгледзецца, аказваецца не птушка. Гэтая кветка расце ў асноўным у Афрыцы і сапраўды вельмі нагадвае каляровую птушку. Іншая назва гэтай расліны – стрэліцыя. І яна сваімі кветкамі дорыць усім прыгажосць з мая па верасень. Вось гэта цуд. Хлопчыкі, вы адшукалі дзіўную кветку. Пра што раскажаце далей? Далей яшчэ адна кветка-птушка – белая чапля. Сапраўды, і гэтая кветка нагадвае птушку ў палёце. Якая дзіўная. На самой справе гэта незвычайная белая архідэя. Яна занесена ў чырвоную кнігу. Ого, птушкі-кветкі. Нават і не чула, што такія існуюць. Так, чым яшчэ будзеце нас гледачамі здзіўляць? Далей мы з Лесікам прапануем палюбавацца на вадзяныя ліліі. Гэтыя кветкі я ведаю. І нашы гледачы таксама. Яны вельмі прыгожыя. А ці ведаеце вы, што гэтую прыгажуні каралевы вадзяных кветак, і яны не толькі дазваляюць любавацца імі. А што яшчэ яны могуць рабіць? Яны дапамагаюць рэгуляваць тэмпературу вады там, дзе растуць, робяць ваду камфортнай для рыб. Ух ты! Вось гэта кветачкі. А пра самую маю любімую вы збіраецеся расказваць? Ты б хацела пачуць штосьці пра ружу? Менавіта! Ружа сапраўды лічыцца каралевай усіх кветак. Але мы з Максом знайшлі такую ружу, пра якую ты нават не чула. Вы так думаеце? Глядзі. Ружа де Сарон. Нічога сабе! Гэта кветка ці салодкая вата? Гэта не проста кветка, гэта ружа. Другая назва, якую мае гэты цуд прыроды – дым прэрый. Вось дык ну, хлопчыкі, столькі прыгажосці дзякуючы вам мы сёння ўбачылі. А зараз я прапаную, калі ніхто не супраць, паглядзець мульцік. З задавальненнем. Надышоў час адпраўляцца на заняткі і нам, і нашым гледачам. І паколькі сёння дзень прыгажосці, не забудзьцеся паправіць прычоскі, каб сёння абавязкова быць прыгожымі. Раскажыце сваім сябрам пра цікавыя кветкі, якія ўбачылі ў нашай праграме. Няхай сённяшні дзень пройдзе незабывальна і карысна. Спадзяемся, мы зарадзілі вас добрым настроем. І засталося толькі дамовіцца пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!
Будзе весела і прыгожа, абяцаю вам. А напрыканцы праграмы для ўмацавання настрою яшчэ адзін маленькі мульцік.